Духа Святого. Пан Твоим, и Он збирая народ свой у своим доме, и Он силу и моц дае народу своему. Ахвяра святую мшы складаецца ў інтэнцыі ўсёй парафіяльнай супольнасці, а каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. Благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Айца, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Які бяреш на сябе грахі свету, прыймі маленне наше. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над нами. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Молімся, Боже, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога, атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні Пан сказаў Абрахаму: «Узмоцніўся крык супраць Садома і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляджу, ці сапраўды чыняць згодна з нараканнем, якое даходзіць да мяне, ці не. Я даведаюся». І павярнуліся мужы гэтыя і пайшлі ў Садом. Абрахам жа яшчэ стаяў перад Панам. Наблізіўшыся, Абрахам сказаў: «Няўжо ты захопіш справядлівага разам з нягоднікам? Калі знойдзецца ў горадзе 50 справядлівых, няўжо ты захопіш і не пашкадуеш горад дзеля 50 справядлівых, калі будуць у ім? Не рабі гэтак, каб забіць справядлівага з нягоднікам, і учыніць са справядлівым, як з нягоднікам, не рабі так. Ці ж суддзя ўсёй зямлі не чыніць правасуддзя?» І Пан сказаў: «Калі я знайду ў горадзе Садоме 50 справядлівых, то я дарую ўсяму гораду дзеля іх». І сказаў Абрахаму адказ: «Вось я, будучы пылам і попелам, адважыўся гаварыць з Панам. А што, калі да 50 будзе не ставаць 5 справядлівых? Знішчыш увесь горад дзеля 5? Ён сказаў: «Не знішчу, калі знайду там 45. І зноў кажа яму: «Можа, знойдзецца там 40. Ён сказаў: «Не ўчыню і дзеля 40. І сказаў: «Няхай не гневаецца Пан мой, калі скажу: можа, знойдзецца там 30.
Ён сказаў: не ўчыню, калі знайду там 30. І сказаў: вось жа я пачаў гаварыць з панам, можа знойдзецца там 20. Ён сказаў: не зруйную дзеля 20. І сказаў: прашу, няхай не гневаецца пан мой, калі скажу яшчэ раз, можа знойдзецца там 10. Ён сказаў: не знішчу дзеля 10. Гэта Слова Божае. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю Цябе ўсім маім сэрцам, бо пачуў Ты словы вуснаў маіх. Перад анёламі спяваю Табе, кланяюся перад святой Тваёй святыняй. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю імя Тваё, за міласэрнасць Тваю і вернасць. У дзень, калі Цябе паклікаў, Ты пачуў мяне, павялічыў моц маёй душы. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Узнёслы Пан бачыць пакорнага, а ганарыстага пазнае здалёку. Калі я пайду сярод няшчасця, Ты мяне падтрымаеш, выцягнеш руку сваю супраць гневу маіх ворагаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Твая правіца ратуе мяне, Пан усё зробіць за мяне. Міласэрнасць Твая, Пане, навекі, спраў рук Тваіх не пакідай. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Брати, поховані в Христі разом з Єсом, ви воскресли так само у їм, дякуючи віри і діянню Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, мертвих праз гріхи і необразання тіла вашого, Він оживив разом з ним, дарувавши усі гріхи. Він стер запис наших долгов относно постановов, який був супроть нас, і скасував його, прибивши до крижа. Це Слово Боже. Мы прыняли духа усынаўлення, у якім клічам Аба Ойча. Пан з вами. Чытанне святого Евангелия паводле Лукі. Калі Езус быў у пэўным месцы і маліўся, і калі перастаў, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як Іян навучыў сваіх вучняў». Ён сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму, і не ўводзь нас у спакусу». Затым сказаў ім: «Хтосьці з вас, маючы сябра, пойдзе да яго апоўначы і скажа яму: Дружа, пазыч мне 3 боханы, бо сябар мой з дарогі пайшоў да мяне, а ў мяне няма чаго даць яму. А той знутры скажа яму адказ: Не турбуй мяне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае на ложку са мною. Не магу ўстаць і даць табе. Кажу вам, калі ён не ўстане і не дасць яму з-за таго, што той сябра ягоны, то з-за настойлівасці ягонай устане і дасць яму, колькі патрабуе. І я вам кажу, прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму адчыняць. Калі ў некага з вас бацькі сын папросіць рыбы, ці той падасць яму замест рыбы змяю, або калі папросіць яйка, дасць яму
скарпіёна. Калі ж вы, будучы злымі, умееце даваць добрыя дары дзецям вашым, тым больш Айцец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто папросіць у Яго. Гэта слова Пана. Присядьте, послухаем послание Папы Льва XIV на 5-й сусветный день бабуль и дзядуль и пожилых людей. Счастливый той, кто не страціў надеи. С книги Сираха. Дорогие браты и сестры, юбилей, які мы святкуем, дапамагае нам усвядоміць, што надзея заўсёды у любым узросце з'яўляецца крыніцай радасці. А калі яна загартавана агнём доўгага жыцця, то становіцца крыніцай поўнага шчасця. Святое Пісанне дае розныя прыклады мужчын і жанчын, якіх Пан ужо у сталым узросце кліча выканаць сваю ролю у ягоным плане збаўлення. Можам узгадаць пажылых Абрагама і Сару, якія недаверліва паставіліся да слова Бога, калі ён абяцаў ім сына. Здавалася, бяздзетнасць пазбаўляла іх усялякай надзеі на будучыню. Рэакцыя Захарыі на прадказанне нараджэння Яна Хрысціцеля нічым не адрознівалася. «Пачым я пазнаю гэта, бо я стары, і жонка моя у старым узросце». Старасць, бясплоддзе і фізічная нямогласць быццам гасяць надзеі на жыццё і плённасць усіх гэтых мужчын і жанчын. І нават пытанне, якое Нікадэм задае Езусу, калі настаўнік кажа яму пра новае нараджэнне, здаецца чыста рытарычным. Як можа чалавек нарадзіцца, калі ён стары, ці ж можа ён другі раз увайсці ва ўлонне маці сваёй і нарадзіцца? Аднак, кожны раз, сутыкнуўшыся з нібыта відавочным адказам, Пан здзіўляе сваіх суразмоўцаў збавенным умяшаннем. У Бібліі шмат разоў Бог выяўляе свой провід, звяртаючыся да пажылых людзей. Так было не толькі з Абрагамам, Сарай, Захарыяй і Альжбетай, але і з Маісеем, якога Бог паклікаў вызваліць свой народ, а Маісей тады ўжо меў 80 гадоў. Праз гэты выбар ён вучыць нас, што ў ягоных вачах старасць, час благаслаўлення і ласкі, і што пажылыя людзі для яго з'яўляюцца першымі сведкамі надзеі. Чым жа ёсць час старасці, пытаецца святы Аўгустын. Бог адказвае табе: «О, няхай сапраўды знікне твая сіла, каб засталася мая». І ты мог сказаць разам з апосталамі: «Калі я слабы, тады я моцны». Юбілей ад сваіх біблійных пачаткаў сімвалізаваў час вызвалення. Нявольнікаў адпускалі на свабоду, даўгі даравалі, зямлю вярталі першапачатковым уладальнікам. Гэта быў час аднаўлення грамадскага ладу, задуманага Богам. Езус аднаўляе гэтыя падзеі вызвалення, калі ў сінагозе ў Назарэце абвяшчае добрую навіну ўбогім, вяртае зрок сляпым, вызваленне вязняў і свабоду прыгнечаным. Гледзячы на пажылых людзей з перспектывы юбілею, мы таксама пакліканы разам з імі перажыць вызваленне, асабліва ад адзіноты і пакінутасці. Сёлета якраз спрыяльны час, каб гэта здзейсніць. Вернасць Бога сваім абяцаннем вучыць нас, што ў старасці ёсць благаслаўленне, сапраўдная евангельская радасць, якая натхняе нас разбурыць муры абыякавасці, у якіх часта апынаюцца пажылыя людзі. Нашыя грамадствы паўсюль у свеце занадта прызвычаіліся абмінаць і забываць гэтую значную і багатую частку свайго асяроддзя. Кніга Сіраха сцвярджае, што благаслаўлёныя тыя, хто не страціў надзеі, мяркуючы, што ў нашым жыцці
Асабліва, калі яно доўгае, можа быць шмат прычын азірацца назад і не глядзець наперад. І ўсё ж, як пісаў папа Францішак падчас свайго апошняга знаходжання ў бальніцы, нашы целы слабыя, але нягледзячы на гэта, нішто не можа перашкодзіць нам любіць, маліцца, ахвяроўваць сябе, каб жыць з верай адно для аднаго, будучы зяючымі знакамі надзеі. У нас ёсць свабода, якую не могуць адабраць ніякія цяжкасці. Свабода любіць і маліцца. Мы ўсе заўсёды можам любіць і маліцца. Любоў да нашых блізкіх, да мужа ці жонкі, з кім мы правялі большую частку жыцця, да дзяцей, да ўнукаў, якія асвятляюць нашыя дні, не знікне, калі сілы слабнуць. Насамрэч, менавіта любоў блізкіх часта абуджае ў нас энергію, прыносячы надзею і суцяшэнне. Гэтыя знакі жыццядайнай любові, укаранёныя ў самім Богу, дадаюць нам мужнасці і нагадваюць, што хоць знешні наш чалавек тлее, духоўны з дня ў дзень аднаўляецца. Таму асабліва ў пажылым узросце будзем захоўваць давер да Пана, дазволім, каб нас штодня аднаўляла сустрэча з ім у малітве і ў святой імшы. Працягнем з любоўю перадаваць веру, якой мы жылі столькі гадоў у сваіх сем'ях і ў штодзённых сустрэчах. Няхай жа мы няспынна будзем праслаўляць Бога за яго дабрыню, клапаціцца пра еднасць з нашымі блізкімі, адкрываць сэрцы тым, хто далёка, і асабліва тым, хто жыве ў патрэбе. Так мы будзем знакамі надзеі ў любым узросце. Папа Леў XIV. А зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, з верою збаўчую моц Езуса Хрыста ўзнясём праз яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за кіруючых дзяржавамі, каб, вырашаючы складаныя праблемы, яны кіраваліся прынцыпам агульнага дабра для ўсяго грамадства. Цябе просім. Молімся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молімся за вадзіцеляў, каб мудра карысталіся транспартнымі сродкамі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад яго дапамогу. Цябе просім. Просім Цябе, Божа, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы,
і вучыліся распазнаваць Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Усемагутны Боже, прими дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Твоей ласкі гэта ахвяра свяціць нашае зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем, праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы: Святы, святы, святы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно.
Памятай, Пане, про касцёл Твой, рассеяны по ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юсафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр наш, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і сапраўды імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Баранку Божий, вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленная, покликанная на вечеру ягоную.
Молимся, Пане наш Боже, мы приняли найсвятейший сакрамент вечной успоминуки Твоего Сына, учини, каб гэты дар Его невыказной любови паспрыяў нашему збаўленню. Праз Христа, Пана нашага. Святый Архангеле Михале, Сідайте, калі ласка. Я всех вітаю сердечно, похваленый Иисус Христос. Я адразу прошу по магчымасці мужчин, хто тут ёсць, на хвілінку падысці дапамагчы расставіць палатку на заўтрашні дзень, вялікую палатку, там пан Саша, Валера будзе таксама, каб хутенька, як дваіх, то гэта будзе даўжэй, а троху есть, там минут 15, и она будет стоять, эта палатка великая, на завтрашнее свято, про якое пише у нас вывеска перед уваходом у костёл. Поэтому адразу запрашаю усіх на гэтае свято, асабліва пожилых людей из нашей парафии. Завтра после святой імшы в 11 гадзін и благословления транспортных сродкаў адбудзецца святочная программа з нагоду 5-го сусветнага дня бабулі-дзядуль и пожилых людей. Волонтеры добрачыннага таварыства Карыта запрашаюць на свята дзяцей і моладзь паменшаваць людей старэйшага пакалення. Будзе вельмі цікава. И як я уже узгадаў, что и сегодня после имши одразу, кто приехал на машине, каб посвинцать, калі ласка будзе магчымасць посвинцать сегодня, и завтра после кожной святой имши, усюды, где мы будем молиться, будет освячение транспортных сродкаў праз заступніцтва святого Христофора Кшыштафа. Запрашаю вас, можно освянцить транспортные сродки, не только машины, велосипеды, все, что есть у вас, калі ласка, можно это все посвянцить. А як этот, вчера мне приехал, говорит, привязу электроколясницу посвянцить, сказал свою, вот так. Поэтому запрашаю. 29 ліпеня у аўторак успамін святых Марты, Марыі і Лазара. 30 ліпеня серада святого Петра Хрызалога, біскупа і доктара касцёла. 31 ліпеня чацвер успамін святого Ігнацыя Лайолы, святара. 1 жніўня пятніца успамін святого Альфонса Марыі Ліоры, біскупа і доктара касцёла. 2 жніўня у дзень Маці Божай Анёльскай падчас святой імшы на 19 гадзін адбудзецца благаслаўленне аднайменнай ружы, афіцыйнае прыняцце 20 чалавек у супольна жывога ружанца і дапушчэнне да атрыманняў адпустаў, звязаных з ружанцовай малітвай. Гэты дзень стане днём заснавання ружы Маці Божай Анельскай у нашай парафіі. Вось у нас есть абраз Маці Божая Анельская, и эта ружа будзе прысвечана гэтаму абразу. Я асабліва налібокскіх парафіян, уже у нас, як хочется другую Маці Божай Анельскай, 2 налібокі, можа называться, но уже есть это, вось асабліва налібокскія парафіяне павінны памятаць, ім трэба будзе там спецыяльныя такія рабіць медалікі, не толькі ім, а всем, чтобы знали, да якой ружы находится, так потом калісьці сустрэнеце Матку Божу Анельскую, скажете, я ваш, да-да. Вот, паважаныя, гэта вельмі важна. Таксама хочу припомніць, что у нас на гэтым тыдні припадае першая пятніца, это 1 числа и первая суббота месяца. В первую пятницу мы молимся и просим Наисвятейшее Сердце Иисуса. Начинается молитва в 18 године, а 19 будет святая имша, молитва первой пятницы. У первую субботу у нас будет молитва в 18 године, молитва Фатимский ружанец.
запрашаю на гэтую малітву. Таксама ў першую пятніцу о 15 гадзіне адбудзецца малітва ў капліцы Найсвяцейшага Сэрца Езуса ў Жацерава, так называем гадзіна міласэрнасці. Хто таксама жадае памаліцца гадзіну міласэрнасці, мае час, можа прыйсці таксама да касцёла, тут памаліцца о 15 гадзіне, гадзіну міласэрнасці, каронку, патрываць на адарацыі. Калі мы там замантуем відэакамеру ў Жацерава, таксама будзе можна следзіць па жацераўскай малітве. Это ўсё будзе так, это пастараемся зрабіць, это ўсё, як гэта сказаць, Ксёндз, скажы, як гэта сказаць, ўсё на відео, кажуць, будзе, хай будзе так. Так, далей. Святая імша у нас на працягу гэтага тыдня у Стоўбцах панядзелак, серада, чацвер і пятніца ў 19:00, а ўторак у 9:00, суботу 9:19, і ў нядзелю будзе святая імша ў 9 гадзіне ад Седа Жацерава, 11 Стоўбцы, 13 Свержань, 13. На той нядзелю будзеш, так? То, значыць, у 9 раніцы будзе. І заўтра ад Седа Жацерава з раніцы, і наступная нядзеля ад Седа Жацерава з раніцы ў 9 гадзін будзе. Поэтому запрашаем на гэтай імшы у 13:00 у Новым Свержні будзе святая імша. Я хочу шчыра падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні, якія вы складалі на працы пры касцёле, на нашыя патрэбы пры касцёле, на тыя выдаткі, якія мы робім парафія. Дзякую Богу за ўсё, за вашыя працы. Мы прадаўжалі працу на старым касцёле. Валера там шмат што зрабіў. Ён зрабіў вельмі галоўную справу, гэта вельмі клапотная такая справа. Можна зрабіць цяпер свод у гэтай капліцы, які заваліўся быў, якую мы адкапалі, дзе быў Фабіян, гэтай вялікай часткі капліцы. Ён зрабіў так называемую апалубку пад гэты свод. А там свод вельмі скамплікаваны, і нам удалося зрабіць так, як і было гэтую апалубку. Цяпер толькі кірпічы палажыць на гэта ўсё, але гэта, шчыра кажучы, каштавала нам даволі. Это трэба было з досак, такіх добрых досак, падпоркі, ўсё ставіць, каб гэты свод вытрываў кірпічную такую нагрузку. Гэта першае. Я таксама, насколькі ведаю, дзякую, што мы будзем устанавливаць крыжы. Получили дазвол на установку крыж у Новоколосова. Там таксама за путями, за озером и за болотом, там, где пані Яніна живе, там у тым райончику, у Залужжі будем устанавливать крыж. Так само, я думаю, что добро было б за озером у нас только Матка Божа, там где-нибудь можно, где Юшкевичи, як это стоит, там есть хорошая такая, каля их можно там спокойно, там такой центр, здесь так на перекрестку хорошим поставить, где можно подойти, где можно помолиться. Еще поплануем несколько крыжов поставить, капось так у Стоўбцах у нас так само были крыжи, это вельми важно. Далей продолжаем, тоже дякуючи за ахвярадаўцам нашим, мы изноў заплатили еще 5000 унесли гроши на наши проекты. И далее будем продолжать так потихонечку различиваться с тем, что мы повинны, и далее, как наше життя так само не только будаўляное развивалось, але так само духовное життя развивалось. А как духовное життя развивалось, и нас так само и будаўляное життя развивалось, наш ахвярадаўца, пан Александр, попросил помолиться за его и за его справы. Поэтому я тут постарался скласти такую новенну стаўпецкую. Есть новенна помпейская, я так и молился, думаю, что я помпейскую молюсь. Коли Стоўбцы и Матка Божа Ружанцова под боком, а я про помпейскую думаю, там 10, там это самое. У нас стаўпецкая есть. Будем завтра распочинать такую новенну, подобную на помпянскую новенну, 27 дзён. Кто может помолиться со мною, я буду распочинать, але так само буду давать магчымасць скидать каждый день новенны для кожного из нас.
хто жадае паўдзельнічаць у гэтай маёй таксама малітве, я буду вам вельмі ўдзячны. Гэта малітва за нашага ахвярадаўцу, які прасіў памаліцца за ўсе справы ягоныя, бо ён так шмат нам таксама для нашай парафіі дапамог, каб і касцёл мы завершылі, і далей дапамагае ў нашых справах і з старым касцёлам, і ў Свержні дапамагае па меры магчымасці сваёй. Поэтому я вам буду вельмі ўдзячны, хто дапаможа мне таксама ў гэтай малітве. Пан Езус сказаў, дзе дваіх альбо траіх сабраліся ў імя маё, там я сярод іх. Поэтому постараемся. Я дзякую за ахвяраванні на працы пры касцёле пілігрымам Буцлаў, якія былі ў Буцлаў і ў Годагаі. Яны ахвяравалі па 500 000 на арганы нашыя. Вось мы постараюся я нейкім чынам даехаць да тых арганаў, гэта пытанне вырашыць. Далей у ларку ёсць часопіс Аве Марыя, наша вера, дзённік святой Фаустыны і іншыя кнігі даволі цікавыя, асабліва пра сакрамент споведзі, малітоўнік «Умацуй, Пане» і «Сяб'я калыска любові». Гэта ўсё для нас, для нашай пабожнасці. Дарагія браты і сёстры, мы можам шмат рабіць, шмат нешта чыніць, актыўнічаць, а калі Божай ласкі над гэтым усім няма, усё будзе надарэмна. Таксама у сям'і нашай мы можам шмат дзейнічаць, шмат чаго рабіць, а калі Божай ласкі няма, усё так надарэмна. Поэтому Божа ласка выпрошваецца праз нашую малітву. Божая ласка выпрошваецца праз Езуса Хрыста. Толькі ў ім мы маем збаўленне і адкупленне. Гэта мы павінны памятаць. Поэтому і мы стараемся маліцца, і у нас ёсць групы малітоўныя. Гэта асноўная нашая. Выпрасім Божую ласку для парафіі, будзе дзейнічаць парафія многа-многа. А будзем актыўнічаць без Божай ласкі. Гэта ўсё у пэўную хвіліну рухне, зваліцца, разваліцца. Гэта як дом, які збудаваны на дрэнным фундаменце. А добры фундамент – гэта скала, гэта Божая ласка. А зараз, калі ласка, прыміце Божае благаслаўленне і не забудзем пра наш спеў да айца Фабіяна. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць і сцеражэ ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем вам. Фабіяне, наш цудотворца, стаў печы ды абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудотворца, стаў печыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудотворца, стаў печыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы.